Усіх вітаем, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст дочкі, а таксама маткі. Ось. І з вами сёння, як звычайна, Дар'я Гардзейчык. А гэта Ірына Новік. мы з вами, як у гэтай рэкламе. Я первая увидела, я первая заметила. Я первая увидела. Я первая заметила. Ты, Катя, мне все врешь, что Катя просто вредина. Сама ты, Оля, вредина. Нейкі у нас такія незразумелыя рухі рукамі. На ўсё гэта, ў прынцыпе, вытлумачальна з улікам нашай тэмы спадарня Ірына. У мяне да вас ракавое пытанне. Калі вы апошні раз глядзелі беларускае тэлебачанне? Хочется сказаць ніколі. Апошні раз. Ніколі зноў. Апошні раз глядзела паседжанне Верхоўнага Савета. І канспектавала. Так, абавязкова. Ну, насамрэч, у мяне ў галаве была нейкая схема, што Беларусь-1, Гродно плюс, УНТ, СТВ, это ўсё адзін нейкі вялікі канал, гэта ўсё это белтэлерадыёкампанія. Аказалася, што не. Аказалася, што ўсё гэта розныя каналы, і там нават розная трохі рэдакцыйная палітыка і розныя фарматы. І я з вами хацела пагаварыць менавіта пра УНТ, таму што яно, ведаеце, як расшыфроўваецца? Разумею. Нет, не ведаю. Общенациональное телевидение. Ага. Так. Слово 2, літера 3. Ну, 3 літери просто. Так, і я думаю, трэба яшчэ сказаць, што вы ж разумееце, што я гультай, і жанчына нервовая, я не глядзела даўно вельмі ОНТ, там і сёння ў нас асноўная крыніца інфармацыі Даша, і ёй за шкоднасць у працы трэба малако альбо кава. І калі вы хочаце падтрымаць Дашу, калі ласка, там ёсць такая там адмысловая на каву, на малако, кнопачка. на малако з кавай. Так. Таму... І таксама не забывайцеся падпісвацца, лайкі, дызлайкі, вось гэта ўсё, каментары. Каменты, всё як мы любім. Абавязкова. Карацей кажучы, спадарня Ірына, мне падавалася наіўна, што ОНТ яно праз гады не змяняецца. Ага. Я па шчырасці, от не буду сябе строіць зусім ужо невінную асобу, неяк у дзяцінстве я яго там глядзела. У мяне ў галаве было, што там раніцай ідзе нейкая там добрая раніцы Беларусь, ці штосьці, насамрэч, не насамрэч, гэта праграма іншага нейкага тэлеканала, а потым там ідуць навіны, потым бясконца ідуць расійскія шоу, расійскія серыялы, зноў расійскія шоу, зноў навіны і там нейкі зноў серыял. Аказалася, што не. Аказалася, што сетка вяшчання за гэтыя 5 год змянілася. І як вы думаеце, там стала больш арыгінальнага контенту ОНТ ці менш? З улікам там расійскага ўплыву, ўсяго. Ну, я зараз хочу сказаць, што больш, напэўна. Стала, так, стала больш ванга. контенту ОНТ, але які гэта контент? Не дай Бог, насамрэч. Якія-нибудь паседжанні народного какого-нибудь всенародного собрания. Зараз. Гэта было б не так дрэнна. Карацей кажучы, 5 год таму быў ужо такі блок прапагандыстска-палітычна-аналітычных навінаў. Значыць, была праграма «Об'ектив НО». Раз на тыдзень выходзіла «Об'ектив НО». Я бы сказала, так, абсолютно. Штотыдні «Во». Раз на тыдзень выходзіў Маркаў, ведаеце, такі Марат Маркаў, ён там браў нейкі інтэрв'ю, ці што, сидзеў вельмі такой архаічнай студыі на выспачцы. Выходзіць, замечательно выходзіць, раз на тыдзень. Ага. Вось, раз на тыдзень, і таксама раз на тыдзень выходзіла праграма «Контуры», вось там акурат... Да, такая музыка страшная. Так, такая праграма «Контуры» на ОНТ. Там акурат былі ўсякія паседжанні і трошкі нейкія там каментары, аналітыка, што-то такое, і вось яны таксама... Важная інфармацыя. Так, выходзілі раз на тыдзень. І «Об'ектив НО», што цікава, паўтаралі яшчэ раніцы наступнага дня. Ну, як заўсёды з гэтай контентнай сеткай. Каму з першага разу не дашло, так. Ёсць шанец або дагнацца. Хто працуе ў другую змену, там ці штосьці, раніцай уключае тэлебачанне. Аднак, контентная сетка змянілася да такой ступені, што там з'явілася яшчэ як мінімум 3 такія палітыка-прапагандысцкія перадачы, «Аб'ективна», Маркаў, вось гэта ўсе весёлыя рабяты засталіся. Дадаўся яшчэ Ігар Тур са сваёй аўтарскай перадачай «Прапаганда» у двукосі. Ну, прям, пацаны нічога не саромяцца. Прапаганда, чувакі, гэта не пост-іронія. Калі вы рэальна пад назвай «Прапаганда» робіце прапаганду, ну, гэта не пост-іронія, і вас тут двукосі не выратуе ніякім чынам.
З'явілася нейкая мадам ці мадмуазель. А слухай, надо было пропаганду. Да. Да, вот так надо. Ну, галоўнае, каб не прапаган, Но! не, прапаган ціхі дон, вось, што-нибудь такое. Не дай Боже, то як бы... Мы такие креативные, слухай. Давай мы почнем наш отказ туру, наш отказ Чемберлену. Вось, тут ёсць яшчэ... Пропаганно. Класс, супер, я уже готова. Тут ёсць яшчэ нейкая спадарыня Марына Караман, якую я ад пачатку прачытала як Марына Карман. Ну, ты читаешь праз раз, я ведаю, да. Гродзенскі філфак адчуваецца. Ну, так, конечно. Это вам не это ваше клецкое инженерно-техничное училище. Магілёўскі машинабудаўнічы інстытут. Так. Да. Магілёў ліфтмаш. Ну, уже нема, да. Нема таго, што раней Нестэты. было. А вось, і яшчэ праграма нейкага гаспадара Лаўрова, і прычым гэта не той Лаўроў, які нейкі там расійскі там, міністр ці хто, гэта нейкі іншы Лаўроў. Значыць, вось, акурат кожны дзень, лічы, выходзіць нешта такое палітычна-прапагандысцкае ўвечары, там, ці Тур, ці Караман, ці Лаўроў, ці Маркаў. Вось. Акрамя таго, з'явіліся яшчэ... А калыханка ёсць? Ці гэта замест калыханкі? Калыханка, па-моему, выходзіць на Беларусь-1. Навошта вам калыханка? Вы паслухалі Тура і пайшлі спаць. Ну, так я ж ён кажу, расказаў да. пра што ён там Да. расказвае, і ўсё. Трактор что-то пашет. Трактор паша, змагарнічае. Люди борются за мир. І сіні трактор дыр-дыр-дыр, да? Да. Людзі борюцца за мір. Да. Вось. І акрамя таго, усе гэтыя палітыка-прапагандысцкія перадачы часта яшчэ і на раніцу паўтараюць. Ну так, каб ужо дакладна да ўсіх дайшло. І акрамя гэтага з'явіліся яшчэ 3 чыста забаўляльныя перадачы таксама. Оба, цікава. Ну-ка, можа я позабаўляюся таксама, Значыць, раскажы. першая з іх называецца «Белыя росы». Ага. Цыплят по осени считают. Это то, что мне нравится, я это люблю, и я в этом разбираюсь. Там пра аднаго замежніка, які прыехаў у Беларусь, і цяпер ён вандруе па Беларусі, па гарадах і весях, па дамах культуры, па сельспалкомах і знаёміцца з мясцовымі традыцыямі. С какой целью я интересуюсь? Навошта ему наши традиции? И он не украде, это замежник. Этим замежникам я бы не доверяла, вот честно вам скажу. Слухайте, ну няхай у КДБ і у ГРУ і ва ўсіх гэтых баліць галава наконт замежных шпіёнаў. Я таксама что-то паглядаю, думаю, прыгрэлі просто змяю на шыі, на нацыянальным тэлебачанні, что это такое. Но тым не менш, як ёсць. Значыць, праграма чамусьці называецца «Белыя росы». У нас у Гродні ёсць адзіныя сапраўдныя белыя росы. Ёсць вуліца Белых Рос, там жыве моя цёця. Что это ўвогуле такое? Это просто нейкі здзек з памяці і ностальгіі ўсяго астатняга. Вообще нету никаких белых роз, есть нормальная девятовка здорового человека. Девятовка. Мне падабаецца казаць девятовка. Ведаеце, вот вы паўночныя людзі, а мы паўднёвыя з рынка паўднёвы. Мы любім з вас кпіць. А ўвогуле белые розы это фальшивка? Сфабрыкованая ў Гродні. Да. Вось. Таксама выходзіць нейкае шоу «Народны гост», і па назве я падумала «Народны гост». Так. Я падумала, што гэта нешта кшталту кантрольнай закупкі, там ці штосьці, людзі будуць штосьці спрабаваць. Ну і ты ўключаеш, там такая застаўка, чырвоненькая, гэта значок пост. А як вы думаеце, што гэта за перадача такая спадарня Ірына? У чым яе сутнасць? Што там паказваюць? Ну, якія пытанні на засыпку ты мне сёння даеш, Даша? Ну, паспрабуйце загадацца. «Народны гост», там значок госта. Я нават не памятаю, як значок госта выглядае. Помню толькі знак якасці. Такая... Ну, вот няхай будзе знак якасці, так. А значок госта — это просто гост написано. Да, ну. да. Нет, там что-то такое кругленькое, там что-то вот такое тоже. У вас одно гэ на уме, ну, гаспадарня Ірына. Потому что я з Гродна. Говорить Гродна. Говорить, показывая, спевая. Ну, давай подумаем, калі там не контрольная закупка и не говорить про якость неких товаров, то можа гэта гост как хост, как привит. Амаль, что спадарня Ірына, гэта не поверыце, что? Катись отсюда! Белорусы в ужасе. ДТП с участием детей заполонило соцсети. Это ваш любимый true crime. Там рассказывают про розныя схемы махлярства. Кшталту таго, як пенсіянерка са Свіслацкага района перавяла ўсю пенсію тэлефонным мошенникам. Ну, открой мне, я ж не могу, я ж уже хвалююсь, чаму гэта называется народны і гост. А таму што, калі вас падманваюць, там нейкая фірма прадстаўляецца не тым, ці што гэта не па госце.
А вот махлярства, там гэта ўсе карупцыйныя схемы, гэта не па госці. Пачакай. Панятак, ГОСТ існаваў толькі ў Савецкім Саюзе. Бо ў Беларусі вось гэты стандарт называецца СТБ, стандарт Беларусі. А ўсе ГОСТы, яны разам з Савецкім Саюзам канулі в лету, і ўжо давно іх няма. Так і махлярства тэлефоннага не было пры Савецкім Саюзе, вось і думайце. Что-то я сёння туплю. А што, званілі вам пры Савецкім Саюзе з банку і казалі: «Добрый дзень, ваша карта заблакаваная, скажыце ваш пін-код». А куды б яны мне званілі? У меня телефона не было пры Савецкім Саюзе. Так і карты не было пры Савецкім Саюзе, І бачыце? грошай не было. Ну, в прынцыпе, нічога не было пры Савецкім Саюзе, як было добра. Але быў развіты сацыялізм, я памятаю. Нам казалі, мы записывали пад дыктовачку. Так, а чаму камунізм 2000 года не наступіў? Ну, скажыце, на кагосьці ён, можа, і наступіў, і пойдзем далей. Значыць, перадача «Яшчэ не вечар». Як вы думаеце, пра што гэта? Ой, давайте, там будут танцы для тех, кому за 55. Еще не вечер, еще не вечер. Амаль што, гэта ток-шоу размоўнае, арыентаванае акурат на аўдыторыю 55+. Там усяляк бывае. Яны бяруць нейкую сацыяльную праблему. Так. І разбіраюць, значыць... Да вечара. Да вечара. Ну, там прыкол у тым, што яны выходзяць недзе о 5 гадзіне, як што-то такое. Вось таму яшчэ не вечар. Але выходзяць раз на тыдзень. І там, значыць, ёсць дзве вядоўцы, жанчыны, ёсць такі постамент пасярэдзіне. Ад перадачы да перадачы разніца. Там розныя бываюць прычоскі. Значыць, на сярэдзіне пастамент сядзіць гераіня, гэтыя дзве вядоўцы стаяць і штосьці там расказваюць. Злева і справа сядзяць эксперты, эксперткі, ўсё вельмі весела. І менавіта на гэтую перадачу я прапаную звярнуць увагу, насамрэч, таму што, ну, як бы і гараўтураў, і усякіх там пясковых ці якіх там, я, ну, просто, я б не вытрымала глядзець. А такая женская компания, приятно, напэўна, да? Ну, як бы вам сказаць. Опять же, не вечер. Не вечар, таму што ўвечары, акурат там ночы пасля 12, яшчэ паказваюць якую-небудзь дакументалку ад ОНТ. Хочацца сказаць, там нейкія фільмы для дарослых. Амаль зараз паказваюць цыкл дакументальных фільмаў «Другая сусветная вайна». Ну, пра што ж яшчэ могуць паказваць на ОНТ, правільна? Я думаю, гэта правільны выбар. Значыць, гэтае самае шоу «Яшчэ не вечар» вядзе Алена Михалоўская і нейкая спявачка Жанет. Даша, у мяне крэатыўная ідэя. Так, сорі, разгляд крэатыўных ідэй. Давай мы с тобой таксама будем называцца. Ты будешь называться Даша Гардзейчык, а я буду называться Ирэн. А для Як тых... табе? Супер. А для тых, хто яшчэ і чытаў Шэрлока Холмса, ці глядзеў BBC-шную экранізацыю, усе адразу зразумеюць, што вось Ирэн Адлер, яна вельмі падобная на Вообще, две каплі, две кроплі вады. Кіношнае увасабленне мы тут уставілі фотачку. Якраз пра махляроў мы гаварылі. Гэта прыкладна з той самай оперы. Так, менавіта. Што цікава, Жанет там увесь час. І ты зараз да мяне будзеш звяртацца ў гэтым выпуску Ирэн. Добра, Адлер. Міс Адлер. Ну, ці на місіс была, ці это па мужу, напэўна. Якая розніца? Навушновік таксама не з дзявоцтва, у прынцыпе. Вось, значыць, Алена Михалоўская там не кожны выпуск. Там яшчэ бывае нейкая вядоўца, імя якой я забыла, да ў прынцыпе не важна, а Жанет там пастаянна. Ну, то бок, вось Ирэн... Недвижимость такая, нерухомасць. Да, як я ў падкастах, як цёця я ў падкастах, вот это нерухомасць. Ўжо на стадыі монтажу, дзякуючы YouTube-шоу «Абсуждаем», я даведалася, што замест Жанет там ад часу да часу прысутнічае вядоўца Тацяна Рудакоўская. Але я іх зблытала, таму што вось гэта Жанет, а вось гэта Тацяна Рудакоўская. Они же все одинаковые, надо. Я прапаную ад пачатку пагаварыць пра Алену Михалоўскую, каб я ўжылася нейкую ролю. А, значыць, вядоўца ОНТ, карэспандэнтка, працуе на тэлеканале ОНТ аж 2015 года. Я вам пакажу, як яна выглядае. Это такая вось вельмі ОНТ-шны тыпаж. Вы пабачыце, таке ж это, господи, ну, канешне. Написано, да? Написано ОНТ, там бегущая строка просто увесь час, написано ОНТ. Я вам пакажу, напэўна, прыклад яе працы. Яна была карэспандэнткай у шоу «Як паглядзець». Зноў нейкае востра-сацыяльна-палітычнае шоу. Эфір ад 17 снежня 2022 года. Што там адбывалася? У Еўрапарламенце праходзіць слуханні па фактах карупцыі. Дзе? У Еўрапарламенце. І выявіліся новыя падрабязнасці гэтай гучнай справы. І, канешне, у беларускім шоу гэта трэба абавязкова абмеркаваць. Падавалася б, дзе мы, дзе Еўрапарламент, дзе карупцыя. Ну, зараз я вам пакажу і абмяркуем.
Мы-то думали, ну, точнее, нам упорно повторяли, что коррупции в Евросоюзе не существует. А тут на неделе началось такое. Все разоблачительное и очень интересное. Я о слушаниях дела о той самой коррупции, которой нет в Европарламенте. Скандал. Причем крупнейший такого рода в истории европейского парламентаризма. И даже назвали его громко «Катергейт». За всеми подробностями следит Елена Михаловская. Лен, добрый вечер. Да, Аня, здравствуй. Название звучное, это очевидно, чтобы показать решимость в борьбе с проблемой. Показать «да», а вот решить, ну, очень сомневаюсь. Все ниточки ведут на самый верх. Лен, ну давай обо всем по порядку. Что известно? В Бельгии под стражей 4, хотя сразу арестовали больше. Всех причастных пока без суда и следствия записали во враги демократии. От должности отстранили целого вице-спикера Европарламента. Одного. Но у них их 14, так что одного не жалко, а точнее одну – Еву Кайли. В прошлом телезвезду из Греции. Ажиотаж небывалый. Мол, вице-спикер, а теперь уже бывший, лоббировала интересы Катара при организации чемпионата мира по футболу. Так, Вообще. у сувязі з гэтым Я просто помню, один кіраўнік у одной краіне уже амаль 30 гадоў змагаецца з карупцыяй, она ўсё лезе і лезе, прычым не з Еўрапарламента. Што цікава, ён нават прыйшоў да ўлады пад лозунгам, што пераможа карупцыю. Але ён не абяцаў яе перамагчы ў Еўрапарламенце, то ўсе праблемы. У гэтым вся праблема. Па-першае, я хачу заняцца трошкі лукізмам, таму што тыя перадачы, якія мы з вамі будзем І гэта не тое, што вы абмяркоўваць, думаеце. Абсалютна абсалютна не не тое, тое, а яны ўсе вельмі традыцыяналісцкія, там штосьці за сямейныя каштоўнасці, вось это ўсё. І мы бачым спадарню Алену Михаловскую з такой колькасцю філераў у твары, што становіцца страшно. Завідна. Зайздрасна. Ну, давайте будем Я столькі шчырымі. ніколі не зараблю, А але я мне вельмі столькі хочацца. А я столькі ніколі не ўсуну сабе ў твар. Просто Это рожа умею. Надо трэсне. просто спецыялісты хорошие. Напэўна, у мяне, канешне, выклікае пэўнае замілаванне, што вядоўца гэтага шоу, якая скандал. Яна хоць неяк харызматычная, яна хоць умее нейкія інтанацыі расстаўляць у сказе. А спадарня Алена Михаловская, яна просто Савушкин продукт, выбирая лучшее для семьи. Ну, вось ведаеце, гэта такі прытарны голас, і штосьці там яна расказвае. Ну, то бок, харызма адсутнічае, як на мой асабісты густ. Можа, камусьці падабаецца. І пры гэтым... Яна ж не на цябе працуе. Ну, я не мэтавая аўдыторыя. Так. Гэтым усё тлумачыцца вельмі Так. добра. Можаш любую фігню паказваць і казаць, вы просто не мэтавая аўдыторыя. Мэтавая аўдыторыя я. Люстэрка. Так, менавіта. Я просто перад люстэркам сяджу з філлерамі са сваімі прекраснымі, штосьці вяшчаю. Акрамя гэтага, сам тэкст, які яна чытае з тэлесуфлёра, дарэчы, вы заўважылі, якая ў яе пасада? Яна корэспандэнт. Яна корэспандэнт, якая расказвае пра скандал у Еўрапарламенце. Ну, яна толькі што вярнулася з Еўрапарламенту, это ж відавочна, правда? Так. На ўласныя вочы ўсё бачыла, Да, я думаю... праверыла, пачэкала, пафіксіла і зараз расказвае тым, хто не даехаў. Да, я думаю, іх просто філіал студыі вот там вот у Еўрапарламенце, яна там з тэлесуфлёра ўсё гэта чытае. Яна просто так вот глядзіць туды вот так і адразу пераказвае. І бачы Еўрапарламент, так на даляглядзе. Так. Там ж некалькі будынкаў. Вы ж былі ў Еўрапарламенце, правда? У Страсбургу. Нават фотка у мяне ёсць. Ой, Да. не, ці гэта Савет Еўропы. Там А якая і тое, і розніца? тое ёсць. Там чаго толькі не бракуе. Значит, цытую. Адсунулі аднаго віцэ-спікера, але ў іх віцэ-спікераў 14, так што аднаго не шкада. Я ўвогуле не разумею, да чаго гэта спроба ў іронію кшталту. У іх там віцэ-спікераў столькі, што аж аднаго не шкада, а ў нас віцэ-спікер адзін незамянімы ўжо І як нам 30 яго год. шкада. Так. Это такая логіка, ці што гэта за іранізацыя на пустым месцы? Я баюся, што з маім узроўнем логікі і аналітыкі мне не зразумець гэтую класную корэспандэнта. Вось. Ну, просто разумееце, усе гэта Тым больш я сацыяльна... ўжо была ў Страсбургу, што мне ўжо скажаш? А яна не была, а ўсё адно Вот. корэспандэнтка, Вот. бачыце? А вы з'ездзілі, так, корэспандэнткай не сталі. А я і самазванка. скажыце, так. Ну і скажыце, хто з вас больш прафесійная журналістка, ці хто яна там, кім яна сябе лічыць? Не, я так, чыста пагуляць выйшла. Менавіта. Вот паабгаворваць. Пакрысіць. Так, папацучыць. Ну, Алена Михаловская, ладно, зараз зоймемся фактуравання вашай асабістасці, спадарыня Ірэн. О, гэта я люблю. Ну, Значит, давай. спявачка Жанет, выканаўца песень. Дарэчы, вы ведаеце хоць одну песню спявачкі Жанет? Ты прасвіці, я запишу зараз. Дзве сястры Беларусі, Расія.
Боже, какая чудная песня. І ще ангели МЧС, наприклад. Пам'ятаєте, був такий фільм «Ангели-демони»? Или що там було? Чи це серіал такий був по Дену Брауну? Ангели МЧС, мені хочеться одразу, пробачте, сорі, хлопчики по виклику. І не прилетять на крилах до вас, як тільки ви їх викликаєте. Господи, боже мой, ну, ай. А яшчэ спадарня Жанет выступала на адкрыцці Сібір-арэны, ведаеце, дзе ў Сібіры, разам з Чабурашкам і снегавіком. Калі ласка, я З вельмі... іх Жанет. Жанет вось. Жанет у цэнтры паміж Чабурашкам і снегавіком. І Чабурашка выглядае наступным чынам, спадарня Ірына. Ён нечым нагадвае бабра БГУ. Я просто думаю, что у меня зараз буде мета ў жыцці, каб у мяне таксама была фотка з Чабурашкам і снегавіком. У Сібір-арэне, правда? Ну, не, где-нибудь в другом месте. Как бы лучше вы к нам, если что. Ну так а што вы думаеце, яна просто пакаталася з Чабурашкам і снегавіком? Не, яны яе так выкацілі, а потым яна пачала Закатили спяваць. обратно, да. А потым яна закаціла канцэрт у гэтай Сібір-арэне. Ну, уласна, вось такія дзве сувядоўцы у нашага шоу. І давайте паглядзім, якім чынам там увогуле выстрайваецца драматургія, як яны працуюць адна з адной. Драматургія, сторителлинг, это вот вообще мои такие фішечки. Да. Так, выпуск, які носіць цудоўную назву «Яшчэ не вечер. Беременна в 15. Ранний С. Зорочка Кс. Случайные дети. И куда только смотрят родители». Гэта так выпуск называется на Ютубе. А что такое? Спадарня Ірына, гэта да пытання, што хацелі сказаць аўтары і аўтаркі. Тут аднаму богу Жанет і Аліне Міхалоўскай ведама. Давайте глядзець Калі вы відэа. раптам здагадаліся, напишите ў каментарях, бо я не доганяю сёння, у мяне какой-то... А если там покажут «кс», ты упевнена, что мне можно? А я Нормально? вам тогда скажу «пс». И нормально. Это была ваша первая любовь? Да. То есть и, в принципе, первый партнер? Да. Ну, вы-то знали, что дети бывают, да, после такой горячей любви? Да. Мама рассказывала? Скажите, Мария, предохранялись? Ну, скажите честно. Ну, не всегда. Не всегда. Но, в принципе, понимали, что вы можете забеременеть? Да. Или вообще об этом не думали в этот момент? Да, знала. Понимала. Вось звярніце ўвагу. Па-першае, мяне, канешне, прыкалваюць на беларускам тэлебачанні такого кшталту афарызмы. То ў нас віцэ-спікер адзін, таму яго не жалка, то ў нас гарачая любоў, ад якой бываюць дзеці. Ну, скажыце ўжо, вот это вот С, Зорочка, Кс. Ну, это уже... Тон мне вельмі спадабаўся, Даша, і наступны падкаст я буду з тобой вось так размаўляць. Скажу, а скажыце, вы увогуле разумелі, Даша, што калі Кс, то бываюць дзеці? Вы увогуле разумееце, што предохраняться трэба? Спадарня Ірына, у мяне дзяцей 0. У вас 2 дачкі. Можа быць, вам трэба перанакіраваць калі ласка, этой стрэлкі. Ты мне адказвай па сутнасці. Стрэлкі гэта гурт такі расійскі. Так, трэба залезть у мой календарык, я так не памятаю. Карацей кажучы, вось вы заўважылі, што адна такім вельмі сяброўскім тоном? Ну, ведалі, што вот ад гарачай любві. Калі быў секс, прадахранялася. Понимала вообще, что от этого бывает. То бок гэта такая класічная гульня у злога добрага вядоўцу. І як вы думаеце, ім удаецца гэтая дынаміка такая? А што было за мэтай пастаўлена? Я не вельмі разумею, для чаго вось эта дзяўчынка толькі можа адказаць да, нет, і ўсё, а вось вот это вот ціск ідзе, вот это такая апрацовачка, такая матывіровачка. Ну вось таму што, каб яна тут не хлусіла і не юліла. А то зараз такі поліграф. Так, а то зараз пачнецца я, не я, хата не моя, прадахраняліся, нічога не ведаю. Оно само так выйшло. Так. Шапку не браў, не виновата, я он сам пришел. Абсолютно. Предохранялась, скажи. На ноч Дездемона. Так, предохранялась, ты на ноч Дездемона.
Пасля гэтага сеансу добра-злога вядоўцы паліцэйскага яшчэ ў гульню уступіў малады чалавек-эксперт, якого вельмі ўразіла, што падчас перад інтэрв'ю, калі гераіня расказвала пра свой нялёгкі лёс, яна сказала, што сутыкнулася з гінекалагічным гвалтам. Маўляў, лекары і лекаркі ёй хамілі, кшталту 15 год зацяжарыла, пра форсетка, вось гэта ўсё, што на яе крычалі ў радзалі, і вось гэта ўсё, і яго гэта так уразіла. То бок тое, што для нас, для жанчыны ідзе па змаўчэнні, для мужчыны просто стало нечым невероятным. Разрешите я зацеплюсь за последние слова, которые были в видео, да? Вы помните, что сказала героиня? Помните или нет? Про врачей. Почему они кричали на вас? Мне не совсем понятно это. Как они к вам относились? Это какой-то отдельный врач попался? Так же не должно быть. Ну да, так не должно, но было так. Я, па-першае, хачу звярнуць увагу на тое, як завуць гэтага маладого чалавека, завуць яго Герман Тітоў. Я думала, што Герман Тітоў гэта вось... Будь готов, всегда готов, как Гагарин и Титов. Вот, менавіта, што гэта адкульсьці адтуль там Валентина Серашкова, вось гэта, так, Лайка, Белка, Стрэлка, але не, аказваецца, яны ўсё яшчэ выступаюць на беларускім ТВ. Так, і Герману Тітову, уласна, адказвае сувядоўца, спадарня Жанет, спадарня Ирен. Будьте готовы. Готовы. Ну, я хочу сказать, что это, наверное, все-таки ситуация из ряда вон, потому что наши врачи в большинстве случаев, я сама рожала 2 раза, могу сказать, что стараются очень. И мои сестры рожали, и я знаю, что отношение было потрясающим. Светлана Дмитриевна, скажите пару слов вот по этому поводу. Коллеги, никогда не осуждайте медицинских работников. Девочка в 16 лет пришла в роддом. У девочки большая моральная была трагедия. Она не созрела для родов и функционально. Конечно, ребенка надо было пожалеть. Но в родзале бывают такие ситуации, и не оправдываю, если вам говорили плохие слова, но в родзале бывает ситуация, когда люди неуправляемые. Согласна, это психология. соглашусь. И общаться можно по-разному. Кого-то можно пожалеть, будет еще хуже. Будет истерика, а мы должны сохранить жизнь маленькой девочки, которая рожает, и дать жизнь еще одному ребеночку, чтобы он остался живой и здоровый. Я зараз так само так буду оправдываться. Я тебя даже обложу, скажу, люди просто на здымках подкаста бывают неуправляемые. Но тут ёсць... тебя пожалеешь, а ты в истерику впадешь. Разумееце, тут мне ёсць шмат чаго сказаць. Па-першае, я хачу адзначыць вось гэты момант спадарні Жанет, якая просто як памылка выжлага. Вось я, спявачка Жанет, дачка вайскоўца, жонка там кагосьці з мільёнам грошай, судзячы па маім твары, колькі было вытрачана на пластычную хірургію, вось мне ніхто ў маім платным роддоме не хаміў. Ну, ці бясплатным, там зразумела, што ўсё было дамоўлена. А табе 15-гадовай дзяўчынцы з сяла па імені ніхто, трэба ж як хамілі. Ну, это просто з рада вон выходящая ситуация. По-першае, по-другое, гэта, значыць, прарэктарка, господи, не Гродзенская меда. Гродзенская меда хотела сказать, не-не-не, у нас у Гродзенскім медзе таких няма. Мінская меда, Беларуская дзяржаўная медычная універсітэта, яна таксама просто несе нейкую акалесіцу. А калі будзе гістэрыка? А калі там пачнецца асфіксія ў дзіцяці? Калі пачынаецца асфіксія ў дзіцяці, трэба рабіць кесарева. Вось гэта я без медычнай адукацыі ведаю, што вось на выпадак усякіх такіх псіхічных станаў, фізічных, фізіялагічных немагчымасці нарадзіць праз радавыя каналы робіцца кесарева сечэнне. Ну, увогуле, мне здаецца, апраўдваць вось такую грубасць тым, што ратавалі, ну, тут невядома, чаго было больш. І, можа, чалавеку нанеслі такую траўму псіхалагічную, што потым невядома, як гэта маладая маці будзе ставіцца да дзіцяці, і ці будуць яе далей дзеці, ці захочацца ёй увогуле пасталець і неяк стасавацца інакш. Магчыма, вось гэты прыклад закладзецца ў яе жыцці таксама, што калі сітуацыя крытычная, трэба равець на некага і крычаць. І мушу яшчэ адзначыць, што чамусьці на расійскім ТВ, а я перыядычна краем вока паглядаю агляды, вось як у нас тут з вами агляды прапаганды, так я гляджу усякіх расійскіх блогераў і блогерак аналагічных ці украінскіх, якія робяць агляды на такія шоу. І нават у Расіі, якая аўтарытарная, там краіна, усе справы, чамусьці лічыцца нармальным на такіх ток-шоу наехаць на лекараў-лекарак, на мясцовую паліцыю, на пракуратуру, на органы апекі. Гэта увесь частны наратыў, калі паўтараецца, а куды глядзелі органы апекі? Ну, это ладно, спіўшыеся там зусім, а органы там куды глядзелі, куды глядзела школа.
А у нас, як быццам на беларускам тэлебачанні, нават нельга пра абстрактных лекараў нейкай невядома дзе знаходзячыся бальніцы нельга дрэнна сказаць. Зараз все глядзяць пераходны ўзрост серыял, і мы калі глядзелі з каляжанкамі, звярнулі ўвагу, наколькі нельга хаміць прадстаўнікам улады, то бок наколькі яны все карэктныя, наколькі вось гэта ўсё проста ў норме, як бацькі з дзецьмі размаўляюць, вось як бацька з маткай размаўляе, там, што яны ходзяць да псіхолага, што там яны суперажываюць, падтрымліваюць адно аднаго, а тут нет, сітуацыя крытычная, трэба гаўкнуць, стукнуць, і тады ўсё будзе окей. І тады крытычная сітуацыя сама разруліцца, правда? Палажэнне плода адразу выправіцца, правільна? Калі шосьці сіл не хапае ў маладой маці, яны адразу возьмуцца, тахікардія спыніцца, і сэрца спыніцца, і ўсё спыніцца. Так што абсалютна дакладна так. Далей мы з вамі, спадарня Ірына, не будзем глядзець, што там адбывалася, я вам проста перакажу. Таму што пасля Жанет запыталася у, каго бы вы думалі, праваслаўнага святара, па родах, да, у 15, у 16, самы такі класны спец. Менавіта. Якое уже не одно дзіця нарадзіў, да. Якое, на яго погляд, мусіць быць сэксуальнае выхаванне дзяцей? Як вы думаеце, што кажа святар? Ну, ніякае, конечно, што тут за пытанне? Святар адказаў наступным чынам. А што, у нашай гераіні разве дрэннае выхаванне? Прыўкраснае выхаванне ў нашай гераіні. Яна як зацяжарыла, яна нават не падумала пра тое, што трэба зрабіць аборт. А ўсё чаму? Таму што правільна выхавалі, і правільна трэба захаваць цяжарнасць, захаваць дзіця, нарадзіць усё як трэба. І тут мы даведваемся, што ў студыі, аказваецца, 6 прадстаўнікоў-прадстаўніц экспертнай супольнасці, экспертаў 5. І толькі адна вось гэтая жанчына, якая прарэктар меда, уласна кажучы, жанчына. Мне заўсёды падабаецца, калі мужчыны вучаць жанчын ражаць дзяцей. Таму што, спадарня Ірына, каб разбірацца ў малацэне, абавязкова быць каровай. Значыць, пасля гэтага спадарня Жанет запытваецца ў нейкага Александра, якога доўгі час не падпісваюць. Вы бачылі, там яшчэ вельмі тармазіць гэтая плашачка, то бок гэтая прарэктарка, яна ўжо пачала размаўляць, яна ўжо прасунула нейкую телегу, толькі пасля яе падпісалі. І вось яна запыталася, Жанет запыталася ў нейкага абстрактнага Александра, якога мы доўгі час увогуле не разумелі, як ідэнтыфікаваць, у якім узросце і чаму падлеткі ўступаюць у сэксуальныя стасункі. Так, Александр у нас спец па сексуальных стасунках падлеткаў. Александр выглядае вось так. Выглядае як практыкуючы спец па сексуальных стасунках падлеткаў. Насамрэч, ён практыкуючы сексолог. І што ж ён адказвае? Ён адказвае, што там 15-16 год, штосьці такое, ну, у прынцыпе, якая розніца. Калі у нас ёсць не менш экспертны эксперт, якога завуць Валер Шмат чаго, мазгоў, не ведаю, які спявак, і тут ён бярэцца разважаць пра аборты. Маўляў, якая розніца, які там узрост, 15, 12, галоўнае што, каб аборты не рабілі. Для меня всегда аборт это был знак нет. Всегда нет. Потому что аборт это убийство. И меня никто не переубедит никогда в этом. Поэтому если Господь посылает нам душу человечка маленького, наша задача принять, воспитать, как бы не было. Ну, адзінае, што магу сказаць, спадар Шмат, калі для вас аборт гэта непрымальна, не рабіце іх. Ніколі ў жыцці. Захоўвайце ўсе свае цяжарнасці. Класна. Мяне тут ведае, што напружвае, калі... Ну, вось зараз прайшла статыстыка беларуская, што шмат каго пазбавілі бацькоўскіх правоў у Беларусі, і што гэта крытычная лічба, што яна большая, чым была ў многія папярэднія гады. І гэта, як мне падаецца, я не экспертка ў адрозненні ад гэтых спадароў, што гэта ў прыватнасці таму, што дзеці нараджаюць дзяцей. То бок не сталыя ў сацыяльным сэнсе людзі, праз неграмотнасць, праз пэўную такую недасканаласць сістэмы адукацыі сексуальнай у тым ліку, яны цяжараюць, нараджаюць дзяцей, потым не ведаюць, што з імі рабіць. І, уласна, калі мы праводзілі падкаст крымінальны, то там вельмі часта ўсплывала, што закончваецца гэта не тады, калі пераходны ўзрост закончваецца, это закончваецца забойствам, бо людзі не умеюць, няшчасныя людзі не могуць выхаваць шчаслівых сталых людзей. І то бок вось гэта канвейер просто працягваецца і працягваецца.
Ну, памятаеце, быў такі фільм «Пахараніце мяне за плінтусам», які вельмі... Там не было ўвогуле тэмы пра абортаў, але гэта вельмі вялікі паказчык, як людзі, якія ненавідзяць аднаго пакаленнямі, у выніку не вырошчваюць нічога добрага. Што там мы шмат спасылаемся нейкі расійскі контент, а таму што вось у сетцы вяшчання беларускай яго ўсё яшчэ да халеры. Там нейкія серыялы ўвесь час паказваюць, нейкія шоу. Для мяне, конечно, загадка, як можна паглядзець на шоу «Давай поженимся», пусть говорят, расійскае, а потым пераключыцца на вось гэта яшчэ не вечар, ну, это просто ж мозг узарвецца. Вось, значыць, драматургія гэтага шоу выбудоўваецца наступным чынам, што мы пакуль адмеркавалі одну цяжарнасць гэтай дзяўчыны, а тут аказваецца, што не паспеўшы нарадзіць, яна зацяжарыла другі раз, ужо ад другого хлопца, нарадзіла, усё добра, у іх 2 дзяцей, і што вы думаеце, сюрпрызы скончыліся на гэтым? 3 раз нарадзіла. Нарадзіла, але не яна. Яны запрасілі яшчэ адну гераіню, каб у іх быў кантраст. Цяжарна ў 15, цяжарна ў 45. Жанчына 46 год, якая выглядае просто шыкоўна, яна выглядае лепей, чым гераіня, якая нарадзіла ў 15. На мой сціплы погляд, ну, згодна з маімі густамі, я нічога ні ў чым не разумею насамрэч. І вось гэтая гераіня, якая была цяжарна ў 45, расказвае сваю гісторыю. Дарэчы, яна расказвае пра сваю дачку, пра нейкую там пляменніцу, якая ў той жа час зацяжарыла, яшчэ пра штосьці. Мужчына ў гэтай парадыгме ўвогуле не існуе, якім чынам адбылася гэтая цяжарнасць, незразумела. І тут наша вялікая спадарыня Жанет зноў звяртаецца да гэтай прарэктаркі медыцыны, каб запытацца, а ці гэта ўвогуле ок нарадзіць у 45 год. Ну, спадарыня прарэктарка ёй і адказвае. Какие риски? Вот у женщины, которая рожает поздно, ну вот в данном случае как в 46 лет, я знаю, и в 50 рожают, и в 55 даже такое случается. Рожать детей надо своевременно, да, то есть первые роды в 50 лет это нонсенс, и в 45 тоже. Он имеет определенные проблемы и генетические факторы риска, и факторы риска по течению беременности, родов и так далее. Да, медицина у нас пошла далеко. У нас есть все методики, когда мы можем сохранить и жизнь, и здоровье мамы, и ребенка. Но хотелось бы, чтобы это был правильный выбор, чтобы это были роды, ну, хотя бы 24-34 первые роды, ну, а лучше средний возраст для первых родов 25-27 лет. Ці не падаецца вам, спадарыня Ірына, што на беларускам тэлебачанні от пакажуць просто канцэнтрат ускладання адказнасці і віны на жанчыну, увесь канцэнтрат за паўхвіліны просто. Прычым, бачыш, калі б ты не нараджала, ўсё роўна ты ўсё робіш неправільна. Таму што толькі медык з універсітэта ведае, калі табе трэба нараджаць. Асабліва мяне прыкалвае, у нас вельмі добрая медыцына. Мы можам зрабіць усё, каб гэта у вас было там бясшкодна, безбалезненна, але ты будзеш нараджаць тады, калі нам зручней. Так. Вось што яна хоча калі не, сказаць. то сама дура вінавата. Але паслухай, давай да драматургіі вернемся. У нас была назва цяжарная у 15, куды глядзяць бацькі, а тут 45 жанчыне. А куды глядзяць бацькі? Мы высветлілі, нет? Там яны... Не, там не фігуруюць бацькі. Ну, то бок там паказвалі як бы перад інтэрв'ю запісаныя да перадачы з мамай гераіні, якой 15 год, а той, якой 45, увогуле... А это безбацькоўшчына, сірацінка, да? Я не ведаю, можа быць, ну, просто як бывае, можа, яе бацькі ўжо пайшлі з жыцця. Я просто не разумею, чаму у сюжэце цяжарная ў 15 паказваюць жанчыну, которой 45. Мне не складваецца драматургія. Так, а яна у вас зараз яшчэ больш не зложыцца, спадарыня Ірына, таму што мы паслухалі 2 гісторыі, а потым яны запрасілі яшчэ 3-ю гераіню, якой 60, і вы думаеце, яна нарадзіла, ці яна зрабіла аборт. Не, яна нарадзіла, але ўжо даўно. У яе 2 дарослыя дачкі, і яны пасварыліся і не падтрымліваюць стасункі. Дети мои на сегодняшний день счастливы, у них есть свои дети, и я хочу сказать, что я счастливая бабушка в этом плане. То, что я не общаюсь с детьми, да, это плохо. І канец перадачы прысвечаны таму, што наша апошняя 3-я гераіня мусіць нейкім чынам ударыцца ў пол, абярнуцца сакаліцай і наладзіць стасункі са сваімі дачкамі. А ў колькі яна нарадзіла? Ну, вось акурат, я так разумею, у гэтым рэкамендаваным узросце 25-34 уклалася. Як мэтавая аўдыторыя большасці маіх падкастаў, дарэчы. Толькі нешта все-таки не склалася. Так. Ну, таму што яна з пункту гледжання медыцыны ўсё добра зрабіла, там дзецішкі здаровыя, яна здаровенькая, а стасункі не склаліся. Магчыма, таму што лекары на яе крычалі, праўда? Магчыма, таму што хатні гвалт быў. Магчыма, таму што не навучылі выхоўваць, магчыма, таму што не было сацыяльнай некай там
сталасці. Спадарня Ірына, а я вось зараз мне такая думка ў галаву прыйшла, што гэта у вас канчатковая мэта, каб чалавек быў шчаслівы ці шчаслівая, каб значыць стасункі з гэтымі з дзецьмі, якіх яна нарадзіла ў якім-кольвек узросце былі добрыя, ўсё хорошо. А канчатковая мэта спадарні прарэктаркі, якая каб нам не псавалі статыстыку. А то прыходзіць у свае 45 год нараджаць, а там ж это павыдвышаюцца рызыкі. А гэта що значыць, що я без прэміі застануся? І що это такое? Ражаць трэба так, каб мне далі прэмію. Очень правильный подход. Абсолютно. Поехали. Ражаць, спадарня Ірына. За прэміяй. Нам таксама хочацца прэмію. Калі ласка, там спецыяльныя кнопачкі для прэміі ёсць. Так, і вам не абавязкова нараджаць, каб нам далі прэмію. І нам таксама не абавязкова нараджаць, каб вы нам зафундавалі каву. Менавіта. Між іншым, мне вось па статыстыцы гэтай лекаркі яшчэ паўгады як рана, а вам, спадарня Ірына, прабачце, ўжо пазнавата. Чуть-чуть уже рызыкі з'яўляюцца. Так. А гадзіннічак цікае. Вось. Гадзінічак цікае — гэта іншае шоу, а падпісацца трэба, можаце і на яго, канечне, таксама, але галоўнае падпісацца на наша шоу, паставіць лайк і напісаць каментар, што вы думаеце пра увесь гэты парад мізагініі на беларускам ТВ. Но мала таго, што мізагіннае, яно яшчэ і вельмі дрэнна зробленае. Вось у чым праблема. І ведаеш, вот я вельмі не люблю, калі мяне вучаць жыць. Калі Я выпусцілася ўжо. Хочацца сказаць, вот как-то не ўчыце мяне жыць, лепш дапамажыце матэрыяльна. Вось і дапамажыце. А тут атрымліваецца, што мы гэта і дапамагаем. Вось падаецца, я ўжо выпусцілася, ўсё, не, зноў праходзіць прарэктарка і давай мне расказваць, калі мне нараджаць. Всё спадарства згарэлі, у нас 5-тыя кропкі седалішныя ад гэтага выпуску, і мы зараз пойдзем іх ахалоджваць. Ага. Ось, а вы глядзіце, выказваеце меркаванні, падпісвайцеся і да наступнай сустрэчы на падкасце «Дочкі маткі». І нараджайце тады, калі вам гэтага хочацца. І калі хочацца ўвогуле.